Щиро вітаю вас на каналі Вітландський Бровар, де ми з вами знову виживаємо у Вільні. Нагадаю, я беру самую танную їжу, яку можу знайти у крамі, і спробую створити з її нейкую страву, яку не бридко їсти, а навіть і смачно. А зекономленные грошики я откладаю на тое, каб набыть себе новую аўтаматычную варку для пива. Калі вы змаглі зэканоміць са мной таксама крыху грошыкаў, вы можете подписаться на мой Patreon і дапамагчы мне ў гэтай нелёгкай справе. Ці, можа, вам просто падабаюцца странныя відосы. Пачынаем! Калі вы глядзелі мінулы эпізод, то вы павінны помніць, што той раз кур'ер прывёз мне да халеры капусты. Так што зараз мы яе будзем знішчаць. А знішчаць мы яе будзем шляхам прыгатавання капустнага салату. Для гэтага нам спатрэбіцца капуста граммаў 300, это палова прыкладна. Морква 200 граммаў. Яблыкі одно ці два маленькіх, граммаў 150-200. Смятана 2 лыжкі, крыху солі і цукар. На пачатак усё гэта памыем. Шинкуем капусту. Трем моркву. Але ж перад тым, як закінуць туды моркву, дадаем лыжачку солі. І мнем яе. Пакуль капуста не пусціць крыху соку. Морква! Яблыкі таксама трэм. Зараз лыжачку цукра, а лепей 2. Перемешиваем крыху. Додаем сметану. И салат готовы. Усяго 5 хвилин часу, 75 центаў и 3-4 порции смачнага свежага капустнага салату готовы. А то бок гэта выходзіць недзе 25 центаў за одну порцию. Неблага, я лічу. Што ж, смачна есці. Пакуль. Гэта самае смачна.